Прывітанне, сябры! З вами добры канал проекта «Гісторыя без межаў» и я, Лявон Казакоў. Нарачанскі край працягвае раскрываць перад намі свае сакрэты. І сёння на чарзе вёска Засвір. Яе назва наўпрост звязаная з возерам Свір, якое побач знаходзіцца. Гэта, быць можа, і не самае вялікае возера ў Беларусі, але дакладна адно з самых доўгіх. Яго даўжыня ажно 14 кіламетраў. Ну а непадалёку ад яго паўночнай часткі і раскінулася вёска, пра якую сёння і пойдзе наша размова. Таму сёння мы пагаворым пра гісторыю гэтага населенага пункта, пра яго галоўныя архітэктурныя адметнасці, рэшткі кармеліцкага кляштара і касцёл Святой Тройцы, выкананы ў дастаткова рэдкім стылі сармацкага барока. Пра славутага беларускага паэта пачатку 20-го стагоддзя Казіміра Сваяка, які быў ксяндзом у гэтым касцёле. А таксама вы даведаецеся, адкуль жа пайшла сармацкая мода ў беларускай шляхты і чаму манахаў-кармелітаў у народзе клікалі сарокамі. Пра ўсё гэта ды не толькі ў бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі. Уласна, сучасныя межы Засвірна была толькі ў 1966 годзе, калі да яе далучылі некалькі больш дробных населеных пунктаў – Унукі, Сабінава і Алешкі. Але гісторыя гэтай вёскі бярэ свой пачатак нашмат раней. Паводле археалагічных даследаванняў, старажытныя селішчы і курганны могільнік на гэтым месцы з'явіліся яшчэ ў другой палове першага тысячагоддзя нашай эры. То бок па ўзросце Засвір можа з самім Полацкам паспрачацца. Праўда, буйным населеным пунктам Засвір так і не стала. У розныя часы гэтая мясцовасць належала розным уладальнікам, але бясспрэчна самымі вядомымі з іх сталі шляхтычы-зяновічы. У гісторыі вёскі Засвір вялізную ролю адыграў Крыштаф Зяновіч Герба-дэспат. Ён быў вядомым дзяржаўным дзеячам Рэчы Паспалітай, займаў пасады вялікага пісара літоўскага, а таксама менскага ваяводы. Ну і разам з тым быў вельмі рэлігійным чалавекам. Менавіта ён спачатку ў 1697 годзе даў дазволы сродкі на будаўніцтва ў Засвіры драўлянага кляштара кармелітаў, но ў 1714 годзе перабудаваў яго ў камяні, а таксама заснаваў магутны і велічны касцёл Святой Тройцы, выкананы ў стылі сармацкага барока. Сам па сабе тэрмін сармацкае барока пайшоў ад ідэі сарматызму, якая была папулярная ў 16-18 стагоддзях сярод шляхты Рэчы Паспалітай. У той час было модна ўсяляк падкрэсліваць паходжанне свайго рода ад ваяўнічага племені сарматаў. Паводле легенды, якая сустракаецца яшчэ ў творах старажытнагрэчаскага гісторыка ды географа Герадота, які жыў каля 25 стагоддзяў таму, сарматы пайшлі ад шлюбу скіфаў і ваяўнічага племені амазонак. Тэорыя, канешне, дастаткова спрэчная, але на пачатку першага тысячагоддзя нашай эры сарматы наводзілі жах на ўсходнееўрапейскія землі. След сарматаў губляецца прыблізна ў 4-5 стагоддзях. Але шляхцічы Рэчы Паспалітай лічылі іх сваімі ідэйнымі папярэднікамі і актыўна прапагандыравалі тое, што лічылася сармацкім ладам жыцця, а менавіта простыя патрыархальныя адносіны паміж панам і сялянамі, культ багатай зброі і даспехаў, шанаванне вайсковай доблесці, ды і проста адвагі ды шчырасці. Уласна, і архітэктурны стыль сармацкае барока, у якім выкананы касцёл у Засвіры, цалкам адпавядае гэтай канцэпцыі. Гэта своеасаблівы адказ іншаму беларускаму барочнаму накірунку, вытанчанаму і пышнаму віленскаму барока. Тут, наадварот, усё масіўна, фундаментальна і крыху пагрозліва. Нават вежа касцёла нагадвае абарончую. Дарэчы, з гэтым касцёлам звязаная і змрачнаватая гісторыя, паводле якой у 1714 годзе, калі будынак ужо практычна быў гатовы, яго галоўны архітэктар палез па драбінах на дах, каб нешта там паправіць, але не ўтрымаўся і разбіўся насмерць.
Другая гісторыя адбылася падчас шляхецкага паўстання 1830 года і звязаная яна з кляштаром кармелітаў, рэшткі якога засталіся да нашага часу побач з касцёлам. Увогуле, паводле падання, гэты манаскі ордэн заставаў яшчэ прарок Ілля. Прарок атрымаў апёкі пасля падзення з вогненнай калясніцы, таму ў яго гонар монахі раней насілі белыя плашчы з чорнымі альбо бурымі палосамі, за што у народзе іх парою клікалі сарокамі. Дык вось, у 1830 годзе царскія войскі схапілі некалькіх паўстанцаў ды пасадзілі ў сутарэнні, што калісьці былі пад кляштаром. Монахі-кармеліты прыйшлі ім на дапамогу, вызвалілі ды вывелі падземным ходам у бяспечнае месца. Расійскія ўлады падобную высакароднасць не ацанілі. Таму кляштар зачынілі, а ў 1863 годзе і касцёл аддалі праваслаўнай царкве. Да каталікоў ён вярнуўся толькі ў 1919 годзе. Ну а напрыканцы 1920 года у Засвіры з'явіўся новы ксёндз. Яго імя было Канстанцін Стаповіч, але больш вядомы ён быў пад псеўданімам Казімір Сваяк. На той момант ён быў ужо вядомым беларускім паэтам ды сапраўдным патрыётам роднага краю. Насуперак усім забаронам польскіх уладаў ён праводзіў набажэнствы на беларускай мове, арганізаваў у касцёле аркестр, збіраў па навакольных вёсках беларускі фальклор. Ягоным добрым сябрам быў легендарны мастак Язэп Драздовіч, які прыязджаў у Засвір у госці і пісаў тут свае славутыя карціны на касмічныя сюжэты. На вялікі жаль, жыццё Казіміра Сваяка аказалася кароткім. Ён быў цяжка хворы на сухоты, таму ў 1926 годзе памёр ва ўзросце 36 гадоў. Пры жыцці ён паспеў выдаць толькі адзін зборнік сваіх вершаў «Мая ліра», але здолеў пакінуць пасля сябе багатую літаратурную спадчыну, а што галоўнае, добрую памяць жыхароў Засвіры. Вось такая атрымалася вандроўка па вёсцы Засвір. Ну а мы пакрысе крочым далей. Наперадзе нас чакаюць новыя прыгоды і новыя цікавыя мясціны. Таму сачыце за навінамі. Ну а зараз надышоў час развітвацца. Сёння разам з вамі быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Калі вам спадабалася гэтае відэо, не забывайцеся націснуць лайк ды падпісацца на наш канал. Вам не складана, а нам прыемна. Ну а пакуль да наступных сустрэчаў.